Бізнес-план у стылі поп-арт, як з дапамогай жартлівых малюнкаў прадставіць свае ідэі і прапановы, даведаліся наведвальнікі майстар-класа па скетчынгу. Семінар аб незвычайнай творчасці сабраў у сталіцы больш за сотню слухачоў. Намаляваць комікс раскладу свайго дня або навучыцца выдзяляць важную інфармацыю з дапамогай мастацкіх шрыфтоў. Пачаткоўцы-карыкатурысты пазнаёміліся адразу з некалькімі тэхнікамі ўвасаблення сваіх думак у схематычных малюнках. Вот оператор, вот у него камера, вы тут, я буду чуть-чуть дальше. В принципе, мы с вами можем таким образом разговаривать. Наглядно, доступно. Мы отвыкли мыслить образами, да, мы привыкли к тому, что у нас в институтах громаднейший объем текста, да, скетчинг и схематичность, вот mind map, больше схемы, то, как вы можете быстро объяснить любую вещь. Тэхналогія прэзентацыі ідэй дакладаў пра скетчы ў Беларусі толькі набірае папулярнасць. У Еўропе ж такімі мастацкім метадам прэзентацыі карыстаюцца ўжо некалькі гадоў.